Усім раніцы. Усе гатовы да працы? Дазволіце пачаць урок? Ну, тады правую руку ўперад. Так, і пакажыце мне указальны палец. Вось так. О, паглядзіце, у нас адзін прачнуўся і ўспомніў, дзе свой указальны палец. Так. Тэма сённяшняга нашага ўрока вось такая. Сучасныя падыходы да грамадзянска-патрыятычнага выхавання дзяцей і моладзі ў адукацыйным працэсе. Кажуць у народзе, што слова гэта добра, а справа яшчэ лепш. Вынікам нашай працы павінна стаць добрая справа для нашай радзімы. Звярніце ўвагу на гэтую прыгожую кампазіцыю. Я яе назвала «Дрэва добрых спраў для Рэспублікі Беларусь». Выкарыстоўваючы тэхніку планавання 10 мэт, мы на працягу урока, вось на гэтых прыгожых лісточках, паглядзіце, яны у вас на сталах ляжаць, так? Павінны запісаць менавіта 10 добрых спраў. Я планую ў гэтым годзе і нешта добрае зрабіць для нашай рэспублікі. Тое, што не запісана, у яго мала шансаў быць рэалізаваным. Я хачу, каб хаця б адна добрая справа была рэалізавана. Паслухайце статыстыку. На 1 студзеня 22 года, бо новая будзе толькі 28 сакавіка, у Рэспубліцы Беларусь пражывае больш за 9 мільёнаў жыхароў. У Брэсцкай вобласці больш за 1 300 000 жыхароў. У Ганцавіцкім раёне 25 299 жыхароў. Вось які вялікі рэсурс добрых спраў можа мець наша краіна. Нашу працу я хачу пачаць з эксперымента. У вас на партах аранжавыя лісточкі. Вось цяпер можна Цімафеевіча паглядзець. Заданне на 30 секунд. Злучыце чатыры кропкі трыма лініямі, не адрываючы рукі, каб атрымаўся трохвугольнік. Час закончыўся. Праўда, цяжкае заданне? Так, пакажыце вашы атрыманыя адказы, пакажыце, паглядзіце адзін у аднаго. Ну, трошачкі скажыце, тры лініі, чатыры кропкі. Як жа іх трэба злучыць? А вось паглядзіце, ідэальны варыянт. Па статыстыцы, пры выкананні гэтага задання часцей за ўсё людзі застаюцца ў рамках гэтых чатырох кропак, таму што мозг успрымае іх як нейкія рамкі. Мы сёння выйдзем за рамкі прывычнага. Выйдзем за рамкі стандартных метадаў і прыёмаў, бо ў нас сучасныя падыходы. І пачнём мы працу з важнага накірунка: грамадзянска-прававое выхаванне. Аб сваіх напрацоўках паведаміць нам настаўнік пачатковых класаў Пакумейка Марына Іванаўна. Вам слова. Дзякую, Паўлаўна. Добры дзень усім. Пытанне аб грамадзянскім выхаванні навучэнцаў у сучасным грамадстве актуальнае заўсёды. Мяне хвалюе пытанне не толькі, кім стануць навучэнцы, а галоўнае, якімі яны будуць. Я ствараю умовы для таго, каб кожны вучань нёс годна высокае званне грамадзяніна сваёй радзімы. Грамадзянска-прававое выхаванне з'яўляецца адным з найважнейшых накірункаў у выхаванні навучэнцаў. Разгледзім гэты накірунак з дапамогай тэхналогіі шасцівугольнага навучання. У сваёй практыцы я імкнуся выхоўваць у вучняў прававое стаўленне да дзяржавы. прававой культуры, якая фарміруецца на трох ступенях. На першай ступені закладваюцца асноўныя маральныя каштоўнасці, нормы паводзін. Другая ступень фарміруе павагу да закона, да права, адказнасць перад грамадствам. Трэцяя ступень, яна працягвае ўсе гэтыя фарміраванні, але на ёй ужо фарміруецца грамадзянская пазіцыя чалавека, яго сацыяльная і палітычная арыентацыя. Для мяне прыярытэтнымі каштоўнаснымі арыенцірамі ў прававым выхаванні з'яўляецца, па-першае, вучанне асобы у сваёй непаўторнасці і унікальнасці, яго правы, жыццёвыя інтарэсы, сучаснасць і будучыню. Далей гэта гонар і годнасць як маральны крытэрый жыццёвага і прафесійнага самавызначэння асобы, стварэнне як аснова годнага чалавека, стварэнне міру, стварэнне прававой культуры, стварэнне самога сябе. І таксама свабода і адказнасць. Гэта прававы як найважнейшая перадумова паспяховай дзейнасці. Кожны педагог для сябе выбірае эфектыўныя формы і метады ў выхаванні. Для мяне гэта класныя гадзіны, факультатыўныя заняткі, лекцыі, семінары, кіналекторыі, прававыя гутаркі, дэкады прававых ведаў і шмат іншых. Разглядаючы грамадзянска-прававое выхаванне, нельга абысціся без правоў і абавязкаў. Мае вучні размяжоўваюць, стараюцца заўсёды выконваць гэтыя правы і абавязкі. Калі ласка, перад вамі таксама ляжаць гексы. Размяркуйце паасобку правы і абавязкі. У каго першым ляжаць правы, выбіраеце толькі правы, у каго абавязкі, выбіраем абавязкі. Калі у вас ёсць толькі правы, значыць, вы выбралі толькі правы. А ў каго абавязкі, дык толькі абавязкі. Там ёсць лішнія гексы, але вам патрэбна выбраць тыя, якія адносяцца да галоўнага, да правоў або да абавязкаў. Так, я бачу, што ўжо справіліся. Хто жадае агучыць? Галіна Мікалаеўна, калі ласка, правы. У нас правы. Кожны чалавек мае права. Так, на навучанне і выхаванне, на імя і грамадзянства, на сям'ю, на абарону, на медыцыну, на адпачынак і вольны час. Час, дзякуй. Так, абавязкі, будзь ласка, хто агучыць? Паважаць правы і інтарэсы іншых грамадзян, беражліва адносіцца да ўсіх відаў маёмасці, паважаць культурную спадчыну беларускага народа, клапаціцца пра сваіх бацькоў, беражліва адносіцца да навакольнага асяроддзя і выконваць законы Рэспублікі Беларусь. Дзякую ўсім за працу. А самым актыўным. Адамаўну, выхавацеля рознаўзроставай групы. Вітаю ўсіх прысутных. Выхаваць патрыёта сваёй радзіме — адказная і складаная задача, рашэнне якой у дашкольным дзяцінстве толькі пачынаецца. Ад таго, якімі вачыма дзіця ўбачыць навакольны свет, ад таго, што ўразіла яго ўяўленне, ад таго, што яму растлумачылі пра падзеі сучаснасці і гістарычнага мінулага краіны, залежыць станаўленне асобы грамадзяніна. Таму маёй задачай як педагога з'яўляецца выхаванне ў дзіцяці любові і прыхільнасці да сваёй сям'і, хаты, дзіцячага садка, школы, вуліцы, вёскі, фарміраванне асцярожнага станаўлення да прыроды і ўсяго жывога, выхаванне павагі да працы, развіццё цікавасці да традыцый беларускага народа, знаёмства дзяцей з сімволікай дзяржавы, развіццё пачуцця гонару за сваю краіну. І вось дадзеныя задачы я вырашаю ва ўсіх відах дзіцячай дзейнасці. Актыўна выкарыстоўваю такія формы работы з дзецьмі, як мэтавыя паходы і экскурсіі, музычныя святы і забавы, гутаркі пра родную вёску, родны край, развучванне песен і вершаў пра радзіму, беларускіх прыказак і прымавак, чытанне мастацкіх твораў, арганізацыя выстаў. Так. Для лепшага засваення выхаванцамі інфармацыі выкарыстоўваю метад візуалізацыі. Лэпбук «Мая радзіма Беларусь», які, дарэчы, мы майстравалі разам з дзеткамі. Гэта папка з кішэнькамі, рухомымі дэталямі, дзе сабраны матэрыял пра дзяржаўныя прыродныя сімвалы Беларусі, славутыя імёны бацькаўшчыны, памятныя мясціны нашай краіны, роднай мясцовасці. Змяшчае лэпбук многа дыдактычных гульняў, такіх як «Знайдзі сцяг сярод краін-суседак», пра што распавядаюць часткі герба, спалучы малюнкі, знайдзі сярод варыянтаў беларускіх арнаментаў узор узыходзячага сонца і іншае. Для запамінання інфармацыі выкарыстоўваю таксама тэхналогію інфаграфікі, мнемаграфіку, якая дапамагае тлумачыць складаную інфармацыю простымі вобразамі і сімваламі, малюнкамі. Вось так мы развучваем вершы. Твар румяненькі, белая хустачка, я ўжо ведаю, я беларусачка, і хачу, як тата і мама, родны край свой любіць я таксама. Блакіт нябёс і белы бусел, і кветкі ў полі, як абрус, мой край завецца Беларусю, а сам я хлопчык беларус. А яшчэ з выхаванцамі мы развучваем беларускія прыказкі і прымаўкі, якія адкрываюць і тлумачаць жыццё грамадства і прыроды, раскрываюць розныя бакі паводзін чалавека, рысы яго характару, выхоўваюць у дзяцей любоў да роднага краю. Зараз я прапаную нашым паважаным гасцям успомніць прыказкі і прымаўкі, апіраючыся на малюнкі сімвалы. Гатовы? Пачынаем. Сказала. Хто хітры, хто говорить. Ой, якое карэнне, такое насенне. Далей. Так. Смялей, актыўнасць. Птушачку. Птушачку пагнездзішую. Правильно. Молодцы. Воза. Не имеет 100 друзей, а есть. Як бачиш гроші, то я мовчав, а доводки попереду. Ну что? Сказать, что человек без кого? Без друга. Такая Якая рука, такая рукавица. Малайцы. Я лічу, што моя работа па маральна-патрыятычнаму выхаванню павінна прынесці плён. І я упэўнена, што яна будзе далей удасканальвацца ў школе, у іншых навучальных установах. Прыйдзе час, і ўжо сённяшнія дашкольнікі будуць вызначаць лёс сваёй краіны. Дзякую ўсім гасцям, што плённа працавалі. Ну, а напэўна, самаму такому актыўнаму знаўцу прыказак і прымавак я ўручу прыз. А мы продолжаем працу, не забываем пра дрэва добрых спраў для Беларусі. І калі нараджаецца новая ідэя, записываем. Сацыяльна-патрыятычнае выхаванне. Паслухаем аб знаходках педагога-псіхолага Лемяшэўскую Наталью Александровну. Добры дзень, рада ўсіх вітаць на нашым мерапрыемстве. Сёння я вам раскажу пра псіхалагічную гульню «Цёплая кампанія», якая накіравана на актывізацыю духоўна-маральнай і культурнай гістарычнай пераемнасці пакаленняў, на актывізацыю сацыяльна актыўнай жыццёвай пазіцыі, на актывізацыю грамадзянскіх абавязкаў, на праяўленне пачуццяў высакароднасці і спачування. Вось яна. Яна пабудавана па прынцыпу звычайнай дзіцячай настольнай гульні. Фішкі, кубікі, задання, поле гульні, на якім змешчаны 44 кругі. Гэта пуск, подъем, вопрос, засыпка, ситуация, остановка, задание, мнение, свобода. Максімальная колькасць игроков 15. Чым больш удзельнікаў гульні, тым больш часу працягваецца сама гульня. І тут неабходна, канешне, улічваць узрост кампаніі, каб кожны раз гульня была новай і цікавай, можна мяняць заданні з пытаннямі на картках. Я заўважыла, а гулялі мы многа разоў, што ў працэсе гульні паміж удзельнікамі ствараецца добразычлівая і даверлівая атмасфера, таму што гульня вучыць нас слухаць адзін аднаго, задумвацца аб сваім мінулым, аб сучаснасці, аб будучыні, аб тым, чаго чалавек хоча ад свайго жыцця, каб яно было больш карысным для сябе, для сваёй радзімы. Адказваючы на пытанні, дзеці і дарослыя, яны дзеляцца сваімі думкамі і меркаваннямі наконт таго, як лепш паступіць у той ці іншай сітуацыі. Напрыклад, што добрага я зрабіў на гэтым тыдні? У працэсе гульні кожны удзельнік адкрывае для сябе шмат новага аб сабе, аб навакольных. Працэс пазнання адбываецца ў лёгкай гульнявой форме, што так падабаецца дзецям нашым. Але самае галоўнае, што людзі, яны свой вольны час не губляюць у пошуках сацыяльнай сеткі, а яны знаходзяцца ў цёплай кампаніі, дзе могуць пачуць і зразумець адзін аднаго. сямейным крузе. Четыре. Раз, два, три, четыре. Ситуация. Продолжу предложение. Откровенно говоря, когда я иду домой, я хочу увидеть маму. Два. Раз, два. Засыпка. Что нужно делать, чтобы к тебе хорошо относились окружающие? Чтобы хорошо относились к тебе окружающие, нужно и к ним относиться также хорошо. Два. Два. Раз, два. Засыпка. Засыпка. Давайте мою засыпку. Как выстроить хорошие отношения с родителями? Ну, як выстраиваются хорошие отношения с родителями? Не ссориться с родителями, слушаться родителей, помогать им в всяких делах, говорить хорошие слова с родителям. Любить надо родителей своих. Що? Давай. Теперь я. Один. Мнение. Что здесь имеется в виду? Верно суждение или неверно? Каково твое мнение по данному поводу? Истинное милосердие – это желание приносить пользу другим, не думая о награде. Ну, истинное милосердие – это когда помогаешь другим людям и не хочешь никакой награды взамен, делаешь это только для своей пользы и там для себя самого, для души. Тимофей. Четыре. Раз, два, три, четыре. Задание. Покажи изображение телом, мимикой, жестами солнца. Три. Раз, два, три. Ура! Финиш! Ура, выиграл Ну его! все. А у меня Дзякую за ўвагу. Так. Дзякую вам, дарагія Наталля Аляксандраўна. А я хачу запытаць нашых гасцей, а што патрэбна, як вы лічыце, для плённай працы? Што трэба? Цярпенне, так, смялей, смялей. Настрой, так, яшчэ што? Уменне. Веды, так, жаданне, час. Бывае так, што час у нас ёсць, а сіл не хапае. Так вось, сучасныя навукоўцы кажуць, што самы галоўны жыццёвы рэсурс гэта энергія. А хто ведае формулу поспеху? Адкрыем яшчэ адзін сакрэт. Час плюс энергія, памножаная на любоў да справы, гэта і ёсць поспех. Зараз мы паслухаем энергічнага чалавека, педагога, выхавацеля групы падоўжанага дня Муха Наталлю Міхайлаўну. Культурна-патрыятычнае выхаванне. Яна раскажа, дзе браць энергію. Добры дзень! Культурна-патрыятычнае выхаванне садзейнічае развіццю творчых здольнасцей вучняў праз далучэнне іх да музычнага фальклору, вуснай народнай творчасці, свету народных свят. У групе падоўжанага дня мы знаёмімся з беларускімі звычаямі і традыцыямі. Найбольш эфектыўнай работай у гэтым накірунку з'яўляецца удзел дзяцей у фальклорных святах: Магач, калядкі, Вялікдзень. Нядаўна мы адзначалі Масленіцу, якая славіцца карагодамі і песнямі, якія заклікаюць зіму матушку уступіць дарогу прыгажуні вясне. А цяпер, паважаныя госці, я запрашаю вас далучыцца да майго выступлення. У маім выкананні будзе гучаць песня, а вы, калі ласка, паўтарайце танцавальныя рухі за Наталляй Аляксандраўнай. Папрашу стаць, стаць так, каб было вокруг вас много свободного места, каб танцевать. Можете походить, подняться, стульчики подогреть. За горами, много, братцы, веселей. Если танцем, хороводом, все согреть стараемся, соберемся всем народом, это разгуляемся. Вот зима ненастная, уходи скорей, масленица красная, песни не согрей, планета красная, сотвори, масленица красная, веселей гори, планета красная, сотвори, масленица красная, веселей гори. Я зараз пачну з самага лірычнага. А мы запрашаем настаўніка дапускной падрыхтоўкі Бадаговіча Дзяніса Міхайлавіча, які раскрые свае сакрэты ваенна-патрыятычнага выхавання. Добрый день, уважаемые коллеги. Так все взбодрились, мне удобнее. Сейчас так легче всего работать с вами. Да, Слава? Итак, военно-патриотическое воспитание в нашей школе проводится по двум направлениям. Первое – это в рамках изучения дисциплины допризывная подготовка, которая на основании утвержденных программ проводится. И второе – это с 2018 года у нас успешно реализуется профориентационный проект, который называется «Почетный выбор». Задача данного проекта ставится подготовить как можно больше абитуриентов для поступления в военные учебные заведения Министерства обороны и других силовых структур. Надо отметить, что начиная с 2019 года, в 2018 пилотажные исследования у нас были, ежегодно как минимум 2-3 человека подают документы для поступления, ну и как минимум 1-2 поступают. В основном отсев у нас проходит по состоянию здоровья. Я хотел бы пригласить вас на такую миниатюрную выставку, пожалуйста, где представлены некоторые формы, которые у нас используются. Уже сегодня, не стесняйтесь поближе, сегодня слышали такую форму, как лэпбук, вот видите, совместно с педагогами, это наши выпускники, уже два в этом году получают лейтенантские звания, уже выпускаются. Это вот наши выпускники готовятся, подготовлен такой вот лэпбук, где можно ознакомиться с вооружением военной техники, военных профессий, патриотической направленности. Дальше, информационная работа. Совместно с военным комиссариатом там проблем нету. Делать тематические выставки, получить необходимую литературу, журнал «Армия», газета, белорусская военная газета и так далее и тому подобное. Следующее. Публикация в средствах массовой информации. Во-первых, вот видите, белорусская военная газета. Ежегодно мы публикуем как на официальных сайтах, так это наша районка, Советская Полесье, да, вот тоже видите, даже автор какой-то Потапович есть. Дальше. Кстати, я после этой выставки можете взять, у кого есть толковые ребята, которые действительно могут поступить. А вы знаете, что указом президента с этого года в военные учебные заведения всего два вступительных испытания сдается. Первое – это любой по выбору основной предмет и любой профилирующий. То есть всего два. Если есть толковые, можете взять и вот как я, допустим, ребятам, вот именное такое, до 1 апреля все это удовольствие можно возьмете. Дальше, это из моего личного, так скажем, архива. Очень удобно знакомить ребят, в частности, при проведении занятий по тактической подготовке, при оборудовании окопа попробовать, как-то на голове 3,5 килограмма носить. И копать. Можете попробовать померить. Где вы взяли ее? А? Где мы взяли, докладываю, на любом рынке в Минске стоит копейки. Все это удовольствие. Вот, видите? Вы попробуйте. Компасы. И... О, Тимофеевич вообще за ВДВ. За ВДВ. Я в каске. И следующее, попрошу сюда, сейчас вы будете все участвовать. Разработана такая... Игровые методы на уроках являются очень эффективными, поскольку третья школа все макеты автоматов забрала, поэтому приходится с детьми настольными играми. Они очень эффективные. Я вас попрошу, так, кто у нас будет разбирать автомат? Все элементарно. Ну давайте, девчата, тут несложно, кто-то берет, вот начинаем заново, продолжить. Ваша задача, чик, совершенно верно, чик, снимаем магазин. Ваша задача просто, замысел такой, что необходимо, дети запоминают последовательность, видите, да? Ну, продолжайте, тут ничего сложного. Так, остальные 6 человек попрошу вас сюда. Очень интересная такая детская игра, помним. Данная игра, изучаем воинские звания, понятия, старшие и младшие. Вы пока что не трогаете, потом сможете. Смотрим, достаем по очереди карты и смотрим, кто старше, тот забирает себе. Тот забирает себе. И продолжаем. Так, все. Тимофеич, а ты сюда давай. Давайте, доставайте. Выигрывает тот, кто всех собрал. Майор, подполковник. Дальше. Все. Выиграли. Так, ну как вам все оценило? Вы уже собирать начали, да? Опа. Да, сначала снимаем крышку сборной коробки. А так вы уже полную разборку начали. Класс. Вообще молодцы, уже полную крышку. Теперь молодцы. Теперь пробуем. Раз, так, раз, два, три. Ваша задача разложить, обойдите по времени, кто быстрее. По возрастанию, используя подсказки ваши по убыванию. А у вас там три карты? Две уже никто украл. А, вы решили поиграть дальше. Чем будем? Правильно, сержант, прапор, капитан. Молодец, отлично. Так, рядовой, рядовой. Старший сержант, старшина, полковник, генерал. Есть, вот эта игра. Да, это мы с вами сделали. И огромное вам человеческое спасибо. Орден за мужество каждому. Тимофеич, так. Всем медали. А за то, что... Алла, это за то, что шлем одевала. Тимофеич тоже. И вот удобно рассматривать, можно чисто отбираем офицерские звания, чисто сержантов, и настольная игра лучше запоминается. Да, и вот это каждый себе на смартфоне качает. У нас нет, к сожалению, макетов, но последовательность запомнить можно. Это да, дети, тем более сейчас справедливо. Спасибо вам большое за внимание. Разберите, пожалуйста, может кто-то у вас будет поступать, потом сейчас. Історика, краязнаўчы наўка. Слова даецца настаўніку пачатковых класаў Новік Янине Викторовне. Вітаю усіх. Асабліва я упэўнена, каб выхаваць сапраўднага грамадзяніна, патрыёта сваёй радзімы, патрэбна з самага маленства пачынаць выхоўваць у дзяцей любоў да таго месца, дзе нарадзіліся і ўзраслі. Сёння мы з вами будзем знаёміцца з гісторыяй вёскі Вялікія Прыгоркі. Знаёміцца будзем мы з вами у тэхніцы скрайбінг. Скрайбінг ад англійскага scribe. Накідваць эскізы або малюнкі. Скрайбінг. Гэта адзін са спосабаў засваення інфармацыі. І я буду чытаць тэкст. Вы адначасова слухаеце і выбіраеце асноўную інфармацыю з тэкста, пераводзіце ў вобразы і абмясоўваеце гэты вобраз на паперы. Гэта значыць, малюеце. Малюнкі простыя: круг, авал, квадрат, прамавугольнік, паўавал, шматлікія лініі, нават кропкі. А для таго, каб стварыць скрабік, і ён лёгка ўспрымаўся, можна выкарыстоўваць розныя схемы пабудовы скрайб-праекта. Размяшчаць свае малюнкі па крузе у выглядзе графіка, сонца, можна лесвіцы і нават спіралі. Варыянтаў шмат. А які з іх выбраць вам, усё залежыць ад вас, ад вашага жадання і вашай фантазіі. У вас ёсць над чым будаваць свой скрайб-праект і ёсць чым будаваць скрайб-праект. Хвалявацца не трэба, усё будзе добра. Разлічвайце, што аб'ектаў на малюнку будзе не адзін, а шмат. І калі гатовы, пачынаем. Першыя людзі на тэрыторыі нашай мясцовасці з'явіліся ў далёкія-далёкія часы. Зямля, лясы і рэкі давалі чалавеку прытулак і ежу. І пасяліліся яны на круглай паляне. Так і ўзнікла назва вёскі Кругловічы, а пасля Круговічы. Вялікім кругам пасяліліся Вялікія Круговічы. Паверхня зямлі нашай мясцовасці раўніна, пераважна з узгоркамі. Сведкамі таго, што калісьці па нашай тэрыторыі прайшоў ляднік, гэта вялікая колькасць каменя, нават валуноў, будаўнічага пяску і крыху гліны. І гэта характэрна толькі для нашай вёскі. Самай высокай кропкай тэрыторыі нашай мясцовасці з'яўляецца гара Гуменная. Па легендзе, назву яна атрымала ад ігумена, які тут пасяліўся і жыў. Пад Гуменную гору у стары бор заўсёды спяшаюць па грыбы нашы жыхары. У далёкім мінулым менавіта па берагах рэк першапачаткова сяліліся нашы продкі. Ёсць і ў нашай вёсцы рэчка. Яе назва Смердзі. Раней яна была шырокая, а потым звузілася і змялела. І сёння цячэ па меліяратыўнаму каналу. Ужо ў тыя часы нашы продкі верылі і пакланяліся Богу. Дакладна невядома, калі ўпершыню быў пабудаваны першы храм Божы, царква. А ў Круговічах была пабудавана Свята-Георгіеўская царква ўжо ў 18 стагоддзі. Драўляны зруб і сёння ўзвышаецца на ўзгорачку ў цэнтры вёскі і з'яўляецца гістарычным помнікам архітэктуры. На той момант жыў у нашай мясцовасці вяльможны чалавек, пан Абуховіч, які пабудаваў у цэнтры вёскі для сябе прыгожую сядзібу. Сядзіба — гэта аднапавярховы драўляны дом з двухсхільным дахам. Сядзібны дом — архітэктурны помнік. Белакаменная тушачка з'явілася непадалёку ад сядзібы капліца. Наведвалі капліцу людзі каталіцкай веры. Яна з'яўлялася месцам для малітвы католікаў. І сёння будынак капліцы з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Яму каля 150 гадоў. А які прыгожы парк быў пабудаваны амаль насупраць сядзібы. Пераважалі ў ім дубы. Ад таго парку застаўся да нашага часу толькі адзін дуб. Жыхары вёскі далі яму назву Волат з-за яго магутнасці і велічыні. Цяпер дуб Волат — гонар нашай вёскі Вялікія Круговічы. Зробім выставу вашых праектаў, пабудавалі якія. Хачу паказаць вам, на якім узроўні засвоілі дадзены такі ж гэты матэрыял у тэхніцы скрайб вучні. Калі ласка. Цудоўна засвоілі матэрыял. У тэхніцы скрайб. Гэта сапраўды праўда. Третьяковка отдыхает. Мне здаецца, вось гэты заслугоўвае прыз. Чыстая. Дзякую усім за працу, думаю, усе засвоілі, усе вялікія малайчы. Увесь матэрыял засвоілі. Все, дзякуй вялікі, Яніна Вікторовна. За актыўны і правільны. Ну, у нас хутка рэфлексія. У нас тема «Сучасныя падыходы да грамадзянска-патрыятычнага выхавання». І мы не маглі абысці нейронныя сеткі, якія цяпер вельмі папулярныя. Гэта заданне, якое выконвалі, было дадзена і нейроннай сетцы Midjourney. Паглядзіце на экран або вось на фотаздымкі, што яна намалявала. І искусственный интеллект, штучны інтэлект, вось такія малюнкі былі створаны штучным інтэлектам. Вы бачыце, якія малюнкі яна паказвае? А в гэтым аб штучных сетках мы пагаворым на наступным нашым уроку у майстэрні педагогаў Круговіцкай сярэдняй школы. Паглядзіце, колькі шмат мы сёння паспелі зрабіць. О, плюсик, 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 о, як цудоўна. Так, вось колькі, бачыце, сколькі напрамкаў мы і заданняў выканалі. І таму пяройдзем да апошняга падвядзення вынікаў. Пачынаю з сябе. Я планую ў гэтым годзе пасадзіць дрэва з цікавай назваю Паўлоўнія. Хачу сказаць, Паўлоўнія і Паўлаўна маюць нешта агульнае. Гэта вам домашняе заданне. Скажу толькі, што гэта дрэва, кажуць, быстрей за ўсіх расце. Перадаю эстафету добрых спраў Алле Іванаўне. Алла Іванаўна, што вы зробіце для нашай рэспублікі? Адну справу ў гэтым годзе. Напэўна, таксама пасаджу дрэва. Дрэва. Я яшчэ не рашыла. Так. Па вашаму прыкладу. Дзякуй, Алла Іванаўна. Дрэва — гэта кісларод, дрэва — гэта прыгажосць. Всё. Перадавайце эстафету каму? Наталья Ивановна. Наталья Ивановна, будзь ласка. А я ў гэтым годзе планую застацца там, дзе жыву, дзе працую. Гэта моя родная зямелька, поэтому, Гэта і добра. будзем на ёй працаваць, шчыраваць, каб яна была яшчэ лепш. Дзякуй вялікі. А перадаеце эстафету каму? Каму перадаеце? Ларисе Николаевне. Ларисе Николаевне. Так. А Пасадзіць свой участак вместо бульбы. Дзякую. Каму эстафету? А я планую ў гэтым годзе яшчэ больш часцей наведваць сваіх бацькоў, якія ўжо зараз з'яўляюцца пенсіянерамі, потому что гэта самыя важныя людзі ў маім жыцці. Дзякую. Так. Перадаём каму эстафету? Вы ўжо запомнілі? Сметкі ў вас ёсць там планы, так, калі ласка. Я буду рабіць рамонт у Катынскай сярэдняй школе, які абяцаюць там. Каб наша школа была яшчэ больш прыгажэйшай і утульнай. А я планую навесці парадак там, дзе ён патрэбен. Божа, дзякую. Дзякую, у вас 10 цэлых адзін пункцікаў. Так. А я таксама, як Валянціна Мікалаеўна, вельмі люблю кветкі, але мы плануем разбіць квятнік у нашым СПЦ. Ой, цудоўна. І напаследак.